Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, калейдаскоп культурных навін, славутых імёнаў і памятных дат на календары 26 лютага. Мы віншуем вас з апошнім днём Масленицы. Звычайна ў гэты дзень просяць прыбачэння друг у друга і ладзяць вясёлыя праводзіны зімы. Абавязковы атрыбут Масленицы – бліны, круглыя, румяныя, гарачыя. Яны ўяўляюць сабой сімвал сонца, якое ўсё ярчэй разгараецца, а дні становяцца ўсё больш доўгімі. Віншуем вас са святам і далей у праграме ўсё самае цікавае ў культурным жыцці нашай краіны. Развітацца з зімой, сустрэць вясну, а таксама пазнаёміцца з традыцыйнымі святочнымі песнямі і танцамі, атрымаць асалоду ад шляхецкіх забаў у выглядзе стральбы з лука, гульняў і бітваў, а таксама праверыць сілу, спрыт і поспех на масленічным слупе з падарункамі, сёння запрашаем музейны комплекс «Дудуткі». Да таго ж кожны зможа паласавацца гарачымі блінамі і пакаштаваць нацыянальныя стравы беларускай кухні, паслухаць завадную музыку фольк-кантры гуртоў і паглядзець на вялікае масленічнае вогнішча і спальванне пудзела зімы. Да дня нараджэння народнага паэта Беларусі Рыгора Барадуліна ў Палацы культуры ветэранаў сёння адбудзецца вялікі канцэрт і прэзентацыя музычнага праекту «Песні матчыны з вушатчыны», зборніка песень, якія Рыгору Барадуліну ў дзяцінстве спявала яго маці. Гэтыя песні натхнялі і суправаджалі паэта ўсё жыццё. У канцэрце прымуць удзел гурты «Рэлікт», «Вурай», «Гармонік Стайл Проджект», «Варган», Ірэна Катвіцкая, Вера Саламоніка і Луна Лесь. Што цікавага адбываецца ў музычнай прасторы планеты, даведаемся з наступнага сюжэта. Роберт Рандольф разом со сваім фэмілі-бэндам выдаў порцыю соулу, фанку і року пад вокладкай новага альбома. Над сёмым студыйным сольнікам працавалі драмер Маркус, вакалістка Ланэш, басіст Рэй-Рэй і, зразумела, усе яны Рандольфы. Лідар гурта іграе на педальнай слайд-гітары, якую сярод музыкантаў называюць свяшчэннай сталлю. Самога Роберта Рандольфа часопіс «Ролінг Стоун» уключыў у сотню лепшых гітарыстаў усіх часоў. На пачатку лютага Кэці Пэры выпусціла кліп на песню «Прыкаваны да рытму». Але гэтага Кэці было мала. Напрыканцы лютага спявачка выпусціла кліп «Прыкаваны да рытму». Дзеянне новага відэа адбываецца ў футурыстычным парку атракцыёнаў, дзе Пэры нетрывіяльна бавіць час у вобразе касмічнай дзівы з ружовымі валасамі. Рэжысёр Мэцью Кален у відэароліку таксама зняў унука Боба Марлі, Скіпа. Пакуль абодва кліпы набіраюць прагляды, спявачка актыўна працуе над альбомам разам з Сіа і Арыянай Гранде. Тым часам Лана Дэль Рэй падзялілася сваім каханнем у новым кліпе на песню «Love», першую за 16 месяцаў. Томны голас і рэтра-вобраз падтрымліваецца вінтажным відэашэрагам. Чорна-белая Лана і кампанія моладзі, якія вандруюць па адкрытым космасе. Дэль Рэй увогуле працуе над новым альбомам і кажа, што свае першыя 4 альбомы зрабіла для сябе, а гэты будзе для яе фанатаў. Перад выхадам у свет кліпа на вуліцах Лос-Анджелеса развесілі постэры артысткі з надпісам «Love». За некалькі гадзін відэа набрала больш за 4 мільёны праглядаў. Вось што робіць гэтае каханне. У вялікім тэатры Беларусі сёння будзе панаваць атмасфера часоў сярэдневякоўя. Там паказваюць балет «Трыстана і Ізольда» на музыку нямецкага кампазітара і дырыжора Рыхарда Вагнера. Падрабязнага сцэнічнага выкладання знакамітага рыцарскага рамана сёння вы не ўбачыце. І справа нават не ў тым, што спектакль аднаактовы. На сцэне поўны зрэз гісторыі, калі пра каханне галоўных герояў ужо ўсім вядома, а дзеянне вызначаюць адносіны трох асноўных персанажаў. Да «Трыстана і Ізольды» беларускі балет звяртаўся не раз. Сучасную версію пастаноўкі ўвасобіў на сцэне вялікага тэатра мастацкі кіраўнік балета, народны артыст Беларусі Юрый Траян у 2010 годзе. Наступная імпрэза зацікавіць юную аўдыторыю. У Мінск з гастролямі завітаў легендарны цырк Юрыя Нікуліна. Праграма, якую сёння ўвечары прадставяць у сталіцы, створана ў лепшых традыцыях класічнага рускага цырка. Гледачы ўбачаць нумары ад заслужаных артыстаў Расіі, незвычайныя касцюмы і смяротна небяспечныя трукі. Адрэсіраваныя сабачкі, марскія коцікі, кабаны і бурыя мядзведзі падораць дзеткам станоўчыя эмоцыі. І яшчэ адна імпрэза для юнай аўдыторыі. Тэатр юнага гледача сёння падрыхтаваў калядную казку-прытчу «Дарога на Віфлеем». Спектакль пастаўлены па п'есе беларускага драматурга Сергея Кавалёва «Браціка Сяня».
Гэта прыгожая святочная гісторыя пра маленькае сляня, жыццё якога цалкам змянілася пасля сустрэчы з зоркай. Акцёры спектакля вельмі кранальнай, но даступнай для дзяцей мове раскрываюць гісторыю пра пытанні жыцця. Гэта пастаноўка адметна яшчэ і тым, што ідзе на беларускай мове. Маладзёжны тэатр сёння прапануе перасэнсаваную класіку, чэхаўскую чайку, пародыя і жарт, ці менавіта гэта і ёсць сапраўдны Чэхаў. Рэжысёр Іскандер Сакаеў задае пытанні, але не заўсёды дае на іх адказы. На сцэне некалькі крэслаў, акцёры з яркімі баа і поліэтыленавая фіранка. Адбываецца магія ці не, вырашае сам глядач. І героі бегаюць і мітусяцца быццам бы завадныя лялькі. Рэжысёр падказвае, нашае жыццё часта праходзіць у мітусні. І калі гэтага не змяніць, можа адбыцца такая ж трагедыя, як і ў п'есе. У Віцебску на сцэне тэатра імя Якуба Коласа сёння паказваюць спектакль «Дзіўная місіс Сэвідж». Знакамітая камедыя з поспехам ідзе ў тэатрах многіх краін свету. Праблема любові, дабрыні, шчодрасці і добразычлівых адносін паміж людзьмі застаецца актуальнай сёння. Таму гісторыя пра багатую ўдаву, якую карысліва дзеткі змясцілі ў ціхі прыстанак для душэўнахворых, хвалюе і прымушае суперажываць кожнага. У музеі этнаграфіі Магілёва працягваецца эксклюзіўная выстава вядомай расійскай фотамастачкі Кацярыны Раждзественскай. На яе фотапалотнах нашы знакамітыя сучаснікі пераўвасабляюцца ў герояў карцін Рэмбранта, Веласкеса, Мане, Рэнуара, Рэпіна і многіх іншых славутых мастакоў. У розныя гады мадэлямі Кацярыны Раждзественскай былі Лія Хіджакава і Владзімір Співакоў, Людміла Гурчанка, Іна Чурыкава, Андрэй Макарэвіч і Філіп Кіркораў і яшчэ больш 300 сучасных знакамітасцяў. На выставе можна ўбачыць каля 100 стылізаваных фотапартрэтаў, якія суправаджаюць рэпрадукцыі вядомых карцін. А ў музеі прыроды і экалогіі працягваецца выстава чароўных архідэй, экзатычных прыгажунь з усіх кантынентаў нашай планеты. Зразумела, акрамя Антарктыды. Архідэі – сапраўдны скарб, асабліва ў зімовы час, калі іх цвіценне захапляе і зачароўвае. Акрамя таго, на выставе можна даведацца, як вырошчваць і даглядаць за гэтымі кветкамі, а для ўсіх, хто пажадае, спецыялісты нават праводзяць майстар-класы і кансультацыі. Багацце фарбаў і водараў кветак не пакінуць нікога абыякавым. А зараз пазнаёмімся з культурнымі падзеямі, якія адбываюцца ў свеце. Студзеньскі танец у масках лічыцца самым старажытных з 3000 традыцыйных танцаў Інданезіі. Ён сыходзіць каранямі ў 8 стагоддзе. Хто і як сёння захоўвае старажытную традыцыю ад вымірання, даведаемся з наступнага сюжэту. Калі ў 80-х гадах мінулага стагоддзя традыцыя паўстала перад пагрозай знікнення, інданезійскія ўлады прызналі танец формай мастацтва. З тых часоў яго сталі падтрымліваць. Улады Маланга нясуць адказнасць за захаванне яванскага танца ў масках і за тое, каб дапамагаць з пошукам памяшканняў для выступаў. Таксама мы заклікаем грамадскасць і іншыя дэпартаменты ўлады далучыцца да намаганняў па захаванні гэтага віду мастацтва. Сёння тых, хто можа навучыць малангскаму танцу, можна пералічыць па пальцах. 3 хайдоя, танцор і майстар па вырабе драўляных масак у 4-м пакаленні. Каб захаваць старажытную народную традыцыю, ён больш за 20 гадоў бясплатна навучае дзяцей, арганізоўвае іх выступленні. Выразаць маскі я пачаў з імітацыі працы свайго дзядулі. Мяне яно выклікае асаблівае пачуцце. З таго часу я захапіўся гэтым мастацтвам абсалютна. Лічыцца, што продкі інданезійцаў пачалі выкарыстоўваць маскі для выявы розных герояў, таму што ў іх не было доступу да грыму, які можна было б нанесці на твар. У танцы яны выяўлялі гісторыі з мясцовага фальклору. Некаторыя з іх перадаюцца з пакалення ў пакаленне ўжо шмат стагоддзяў. Далей звернемся да гістарычных падзей гэтага дня. 41 год таму адкрыў свае дзверы для наведвальнікаў Пастаўскі краязнаўчы музей. Размешчаны ў будынку 18 стагоддзя, музей налічвае больш за 8 тысяч адзінак асноўнага фонду і больш за 7 тысяч адзінак навукова-дапаможнага фонду. Экспазіцыя складаецца з аддзелаў прыроды, гісторыі, этнаграфічнай экспазіцыі побыту сялянскай хаты 30-40-х гадоў 20-го стагоддзя, афіцэрскай кавалерыйскай школы і Першай сусветнай вайны. Далей у праграме галерэя славутых імяніннікаў сёння магло б споўніцца 77 гадоў беларускаму музыканту, майстру-рэстаўратару старажытных народных інструментаў Уладзіміру Пузыні. Свой творчы шлях ён пачынаў як музыкант і саліст у аркестры Жыновіча.
Выкладаў у інстытуце культуры, разам са студэнтамі займаўся адраджэннем і вырабам беларускіх народных інструментаў. Наладзіў рамонт і выраб унікальных лір, дудаў, адрадзіў старажытныя ўжо забытыя сурму і жалейку, хорум, апісанне якога было толькі ў летапісах і на малюнках. Да таго ж Пузыня выдаў кнігу «Школа ігры на беларускіх народных інструментах», дзякуючы якой упершыню ў гісторыі музычнага мастацтва беларускія народныя інструменты ўвайшлі ў партытуру опернага сімфанічнага аркестра. Сёння спаўняецца 215 гадоў з дня нараджэння французскага паэта, раманіста і драматурга Віктора Гюго. Сабор Парыжскай Божай Маці, чалавек, які смяецца, адрынутая. Дзякуючы гэтым творам імя Віктора Гюго вядома шматлікім чытачам. Майстар быў перакананы, усё, што існуе ў прыродзе і грамадстве, можа быць адлюстравана ў мастацтве. Цікава, што акрамя літаратуры і драматургіі Гюго меў схільнасць да палітыкі і нават вылучаў сваю кандыдатуру на прэзідэнцкіх выбарах. Пра сваю творчасць і погляды пісьменнік спрабаваў натхняць нацыю на каханне. Гэты дзень можна лічыць святам кантры-музыкі, бо 26 лютага нарадзіўся кантры-зорка ўсіх часоў і народаў Джонні Кэш. Пасля 3 урокаў па вакалу яго настаўнік сказаў: «Не трэба табе больш браць урокі, спявай па-свойму». І ён заспяваў, і яго палюбілі. За кар'еру Джо Рэй Кэша было прададзена больш за 50 мільёнаў копій альбомаў. Усяго Джонні Кэш запісаў каля 1500 песень ці 45 альбомаў. Напрыканцы праграмы пра значны літаратурны юбілей. Сёння спаўняецца 85 гадоў з дня выхаду першага нумара галоўнай газеты творчай інтэлігенцыі «Літаратура і мастацтва». Для многіх майстроў беларускага слова публікацыя ў газеце стала ледзь не першым крокам да вяршынь прафесійнасці і прызнання. Пра юбілей, гісторыю і творчы шлях выдання глядзіце ў нашай наступнай размове. Ларыса Івановна, дзень добры. Нават не верыцца, што выданню літаратуры і мастацтва ўжо 85. Дарэчы, для вашай газеты гэта ўзрост сталасці ці, наадварот, маладосці і нейкіх новых подыхаў? Гэта два ў адным. Мне здаецца, што, па-першае, канешне, гэта і сталасць, таму што ёсць і назапашаны пэўны досвед. Гэта досвед літаратараў некалькіх пакаленняў. Таму што ў пэўны час тут друкаваліся і Купала са сваімі творамі, і Колас, і Іван Шамякін, і Іван Пташнікаў, Быкаў і Караткевіч. Фактычна, увесь цвет нашай літаратуры прайшоў якраз праз гэтае выданне. А наконт узросту маладосці, то мне здаецца, што тут таксама яшчэ не ўсё сказана, таму што у нас вельмі малады калектыў. Сёння Лім – гэта маладыя, прыгожыя дзяўчаты, якія добра ведаюць тое, што было да іх. І з вялікай павагай ставяцца да папярэднікаў, але пры гэтым накіраваныя ў будучыню. У свой час аўдыторыяй газеты з'яўлялася інтэлектуальная эліта. А для каго літаратура і мастацтва прызначана сёння? У прынцыпе, яно для яе і прызначана. Хаця, мне здаецца, сёння крыху змяніўся час. І 30-е гады інтэлектуальная эліта – гэта, канешне, пісьменнікі, творцы ў першую чаргу. А сёння, у прынцыпе, пад гэтае паняцце падпадае ўсё наша грамадства, таму што мы все маем адукацыю. Нават на ўзроўні школьнай адукацыі дастаткова ведаў для таго, каб чытаць літаратуру, разумець яе, ну і сачыць за нават мастацкім жыццём. Інтэлектуальная эліта – гэта наша ўсё грамадства сёння, а Беларусь – адна з самых адукаваных краін у свеце. Актуальная зараз тэма прыстасавання культуры да патрэбаў аўдыторыі, а ў дачыненні да вашага выдання. Ці варта, на ваш погляд, ісці на гэта? Такое выданне, яно працуе на культуру. Прычым працуе зноў-такі двума шляхамі. Першы шлях, калі асвятляе як СМІ, тое, што адбываецца ў гэтым творчым асяродку. Нездарма слоган Ліма газета творчай інтэлігенцыі Беларусі. Мы разлічваем на розныя творчыя кірункі, на розныя творчыя групоўкі і імкнемся асвятляць гэтае мастацтва. Таму і мастацкай крытыкі можа быць сёння стала крыху больш. Гэта спроба праз мастацтва далучыць чытачоў да літаратуры. Але гэта не толькі СМІ, а гэта і пляцоўка для твораў. І мы ў гэтым вельмі зацікаўлены, каб гэтая пляцоўка заставалася жывой і развівалася. Сёння мы вельмі хочам, каб сярод нашых аўтараў, якія друкуюцца на старонках прозы і паэзіі, было больш моладзі. Наша задача сёння паказаць ім, што вось ёсць гэтая пляцоўка. Калі ласка, прыходзьце да нас, і калі вашы творы цікавыя, з уласнымі
поглядам, то гэтыя творы могуць трапіць на старонкі газеты. Дзякую вам вялікі і віншуем увесь калектыў газеты з юбілеем. Гэта ўсё, што мы падрыхтавалі для вас. Да сустрэчы ў эфіры, заставайцеся на Беларусь 3.